Дональд Трамп, прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, кліча Лукашэнку ў ЗША на Савет міра. А з іншага боку, мы бачым такі працэс, які ніколі не спыняўся, гэта інтэграцыя Беларусі і Расіі. Працэс і інтэграцыя паглыбляецца, і з кожным днём ўсё глыбей і глыбей. Як так атрымліваецца, што вось, здаецца, такія рознанакіраваныя дзеянні, так? Это у супрацьлеглых кірунках ідзе адзін працэс і другі працэс. І як так атрымліваецца, што гэтыя працэсы не спрачаюцца адзін з адным? Калі ласка, растлумачце нам. Я думаю, што ўсё ж гэта не супрацьлеглыя працэсы, гэта хутчэй паралельныя працэсы, якія, скажем так, не так уж моцна перашкаджаюць адно другому. Тут пытанне ў тым, якія мэты ставяць амерыканцы, ладзячы вось гэтую палітыку дыялога з Беларусю, перамоўны працэс з афіцыйным Менскам. Ну, па тых выказваннях, якія ёсць з амерыканскага боку, тут гэта тлумачыцца і тым, што Лукашенко можа стаць некім дадатковым інфармацыйным каналам уплыву ці камунікацыі з Расіяй, што Лукашенко разглядаецца ў Вашынгтоне як вялікі эксперт па Пуціну. Ну і да таго ж Беларусь, суседка двух краін, якія вядуць паміж сабой безлітасную вайну, гэта таксама пэўным чынам уплывае, бо вялікая мяжа Беларусі з Украінай і з Расіяй. І як бы некія надзеі, што Лукашенко можа тут адыграць некую пэўную ролю ў гэтых працэсах па замірэнню. Вось. Ну, а некая стратэгічная мэта, як можна разумець, гэта спроба не столькі перашкодзіць беларуска-расійскай інтэграцыі і нават не спроба выцягнуць Беларусь з геапалітычнага поля Расіі, а хаця б толькі пашырыць поле для маневра афіцыйнага Менску, каб ён мог трошкі дыстанцыявацца ад Масквы, трошкі быць больш вольным у сваіх дзеяннях. І, уласна кажучы, гэта лінія працягвае тую лінію, той курс, які ладзіла адміністрацыя прэзідэнта падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа. Памятаеце, тады ў Менск прыязджаў і дзяржсакратар США, і памочнік прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы, і нават два танкеры з амерыканскай нафтай прыйшлі ў Беларусь. Вось. Таму як бы цяпер спроба новы заход зрабіць у гэтым кірунку. Праўда, сітуацыя за гэты час радыкальна памянялася. Той самы працэс інтэграцыі, пра які вы кажаце, набыў намнога большыя маштабы, памеры, і гэтую стратэгію ажыццявіць цяжка. Ну, тым не менш, як бы па інерцыі гэта працэс ідзе, і інерцыя задае тое, што Трамп прызначыў спецыяльнага прадстаўніка па Беларусі Джона Коула, а это значит, ну, пачынаецца некі такі бюракратычны працэс. Калі чыноўнік прызначаны, то ён павінен нешта рабіць. Вось, у яго некі ўжо там і апарат ёсць, і тут ужо логіка самой працы бюракратычнай машыны. Вось, яна павінна дасягнуць нейкіх задач, нейкіх мэтаў, і таму Джон Коул і стараецца. Вось, таму тут асаблівай супярэчнасці я не бачу, але тут трошки пытанне у тым, як можа адбыцца сустрэча Трампа і Лукашэнкі. Бо калі размова ішла з Джоном Коулам у Менску, потым праз дзень Лукашенко апавядаў дзяржаўным журналістам, пра што яны гаварылі, і там гаворка ішла пра тое, што, магчыма, Трамп запросіць Александра Лукашенко у Флорыду, сябе дадому. Гольф пайграць, ну. Да, гэта будзе такі адмысловы візіт Лукашэнкі да Трампа. А у допісе Трампа, які прагучаў фактычна праз 10 дзён пасля візіту Джона Коула, там зусім па-другому акцент пастаўлены. Просто Савет міра. Так, гаворка не ідзе пра некі адмысловы візіт, няхай сабе рабочы візіт Лукашэнкі, нават не Вашынгтон, не кажучы ўжо пра Флорыду, а просто приехать на саммит миру.
Калі той саміт будзе невядома, а калі будзе каля 2 десяткаў, як на мінулых падобных мерапрыемствах кіраўнікоў дзяржаў, і шмат хто зноў жа захоча сустрэцца з Трампам, таму калі адбудзецца некая сустрэча, то вельмі такая кароткая, рукі пажмуць адзін другому, і наўрад ці Лукашенко удасца павучыць Трампа, як правільна праводзіць замежную палітыку і адносна Венесуэлы, і адносна Ірана, а менавіта пра гэта ён шмат разоў апавядаў, што я б яго навучыў, я б яму паказаў, як правільна. Ён жа ж навічок у палітыцы. Вось Лукашенко, патрыярх, уже 30 гадоў, шмат ведае, што ён можа навучыць каго заўгодна. Вось. Ну, вось пакуль што мне падаецца, з таго, што мы ведаем, вось некі, так сказаць, мастер-клас дыпламаты ад Лукашэнкі для Трампа пакуль не вымалёўваецца. То бок можна адначасова яднацца з Расіяй, ну, як мы маем такую сітуацыю, адначасова яднацца з Расіяй і быць сябрам Трампа. Так? Ну, зараз зафіксавалі. Сяброўства гаворка не ідзе. Гаворка ідзе пра супрацоўніцтва пэўнае. Добра. Ну, але ж гэта добрыя адносіны. Ну, нармальныя такія працоўныя. У навінах ж ёсць жа гэтыя сведкі пра тое, што неяк спадзяецца Злучаныя Штаты адцянуць Беларусь ад Расіі. Нават калі гэта не так, гэта ёсць у навінах, то бок гэта можа неяк Пуціна, дасылаць нейкія сігналы. І вось калі гэты баланс, можа, ён будзе парушаны вось у зносінах Расіі і Беларусі. Можа, калі вось Злучаныя Штаты спадзяюцца неяк адлучыць ад пуцінскай сіські, прабачце, калі ласка. Як будзе дзейнічаць Расія? Так, чаго варта чакаць ад Расіі? Пагрозы ў адрас Лукашэнкі, можа, нейкія правакацыі на мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу менавіта, каб сарваць нейкі дыялог магчымы. Ці вы бачыце нейкія вось такія пагрозы? Ну, найперш я хочу сказаць, што калі сапраўды будуць рэалізаваны тыя ініцыятывы, з якімі сёння выступае, па крайней мере, Джон Коул, маецца на ўвазе, што беларускі калій можа ісці праз Клайпеду, а тады думаю, што не толькі калій, а і нафтапрадукты і нешта іншае. То бок, калі вось блакада з боку Літвы, транзітная, транспартная, партовая будзе пад ціскам США, значыць, ці ліквідавана, ці зменшана, то гэта сапраўды дае Лукашэнку, скажем так, большую свабоду рук. Гэта сапраўды так. Вось. Як будзе на гэта рэагаваць Расія? Першая спроба Лукашэнкі паехаць на саміт міру ў Вашынгтон выклікала вельмі бурлівую рэакцыю з боку Масквы. Там аж 3 ведомства адначасова выступілі фактычна з крытыкай, з папярэджаннем. Пасля гэтага быў візіт Лукашэнкі ў Маскву, і можна меркаваць, што Лукашэнку ўдалося ўгаварыць Пуціна не перашкаджаць, таму што вось ягоныя заявы і падчас перамоваў з Коулам і пасля перамоваў былі такія даволі цвёрдыя. Так, Лукашенко збіраецца ехаць на саміт міру, які па запрашэнню Дональда Трампа. Калі вось ён так смела заяўляе, значыць, з Пуціным удалося дамовіцца. Можна так меркаваць. Якія аргументы вылучаў Лукашенко Пуціну, тут можна толькі здагадвацца. Маўляў, я буду лабіраваць твае інтарэсы там у Вашынгтоне і так далей. Лукашенко гэта ўмее рабіць. Добра, але... добра, я тут не те самае, нават не ведаю, што запытаць, таму што вы самі ўжо сказалі, мы пахіхікалі тут за тое, што Лукашенко там хіба навучыць Трампа як палітыку весці там на ўсходзе, на бліжнім і так далей. А чаму мы хіхікалі, спадар Карбалевіч? Чаму мы хіхікалі? Ён жа ж сказаў дакладна, амерыканцы малайцы, яны пачалі рабіць тое, што я Трампу параю ў апошніх перамовах, і я магу ўжо сёння пра гэта казаць. Вось мы такія тут пажартавалі, а ён
Таму што у нас ёсць Чаму апытанка нам ў не верыць чаце. яму? Слухай, у нас ёсць апытанка ў чаце. І тут не мы у траіх, а 661 ужо голас. І 53%, калі мы запыталі, вось то, што Лукашенко там і дом рэчавы дапамог, і Трампу у вайне І з Іранам. Дынамо расклаў, як гуляць. Як гэта? Разумець, 53% нашых гледачоў кажуць, трыпло, шмат трындзіць. Ну, вось- Ніхто яму ўжо няма даверу, няма рэпутацыя. Недавно Лукашенко ездил к хоккейной команде «Динамо Минск» и учил, как правильно гулять. Так что он специалист буйны ў розных сферах. А наконт Трампа, я, ведаеце, хотел бы поглядеть я на того человека в свете, які паспрабаваў бы Трампу казаць, што ён робіць правильно, што ён робіць неправильно. Вось, Трамп не той человек, які ўвогуле прыслухоўваецца да кагосьці, хто не было. Не кажучи ўжо про Лукашэнкі, бо калі Лукашенко пачынае даваць парады, то узнікае пытанне, амерыканскае пытанне, ведаеце, якое гучыць так: калі ты такі разумны, то чаму не багаты? Калі ты такі разумны, то чаму ты не можаш выйти з ізаляцыі на заходніх кірунках? Калі ты такі разумны, то чаму ты трапіў у сітуацыю велізарнай залежнасці ад Расіі? Вось, таму парады можна прымаць ад палітыка, які мае вялікі поспех. А калі лічыць поспехам 30 гадоў ва ўладзе, магчыма, але якія вынікі гэта для краіны? Прабачце, я тут з вами не пагаджусь. А якая розніца, якія вынікі для краіны? Давайте глядзець, якія вынікі для яго самого. Ён пры ўладзе, ён нікуды не збіраецца яшчэ гадоў там 15, 20, 30. Вось. І калі з аднаго боку у цябе такі левіафан, як Расія, так, то, а з іншага там захад, а яшчэ і народзец такі дастаўся, непросты. Вось так сядзець паміж гэтымі дзвюма, нават трымя, вельмі цяжка, але ён нейкі цуд эквілібрыстычны заўсёды нам паказвае. Гэтыя цуды, выкрутасы, і сядзіць. Вы кажаце, што мне падаецца, што наадварот ёсць чаму павучыцца ў розных палітыкаў свету. Павучыцца таму, як трымаць уладу. Магчыма і так. Магчыма, у гэтым кірунку, у гэтым плане Лукашенку можна вывучаць ягоную сістэму, ягоныя механізмы, ягоныя метады ўтрымання пры ўладзе. Вось, зноў жа тут, што называецца, шмат залежыць ад таго, як людзі ўспрымаюць тыя ці іншыя каштоўнасці. Калі чалавек дзеля ўлады гатовы ахвяраваць усім на свеце, это не кожны палітык гатовы на гэта. Скажыце, калі ласка, а вось, вяртаючыся да яго на выказванне пра тое, што ён там навучыў Трампа, як на ўсходзе, на бліжнім усходзе сябе паводзіць. Вось тое, што мы бачылі ўчора, это апошняе папярэджанне, так, і свет такі нібы заціх, прачуваючы ядравую катастрофу нейкую. Это таксама парады Лукашенка? Ці ён не тое меў на ўвазе, калі гаварыў, што ён Трампа вучыць там сябе паводзіць? Не, так там же ўсё, здаецца, ідзе да разрядкі, пачынаюцца перамовы, Гэта падобна да Лукашэнкі, не? Падвышэнне ставак гэтых? Ведаеце, Лукашенко ва ўладзе так шмат гадоў, так шмат часу, што, в прынцыпе, можна знайсці выклады абсалютна па любых механізмах, метадах, спосабах дзеяння ў розных сітуацыях. Час ад часу Лукашенко таксама ідзе на эскалацыю, на падвышэнне ставак. Але калі ціск адносна яго моцны, і калі пернікі таксама ёсць, то ён гатовы ісці на саступкі. Вось той жа Літвой грузавікі як бы то ні было адпусціў, хаця у свой час катэгарычна заяўляў, што ні ў якім разе, пакуль Літва не пагадзіцца сустрэцца на ўзроўні міністраў замежных спраў, ці хаця б намеснікаў міністраў, канфіскуем гэтыя грузавікі. А вось атрымалася, што пад ціскам США Лукашенко саступіў. Ці зноў жа наконт гэтых палітзняволеных Лукашенко яшчэ у снежні цвёрда казаў: усіх, каго вызвалі, усіх за межы будзем высылаць, ніякіх тут варыянтаў няма. А цяпер вось аказваецца, што ўсё ж такі большасці вызваленых засталося. То бок пытанне ў тым, ці моцны ціск і ці ёсць акрамя гэтага ціску нейкія перспектывы. Таму ў розных сітуацыях Лукашенко па-рознаму сябе вядзе, і таму некалькі
абсолютных правілаў не існуе. Добра, зразумела. Я б хацеў яшчэ запытаць вас наконт паводзін чалавека, пра якога, мне падаецца, все забылі неяк. Гэта паважаны прэзідэнт Расійскай Федэрацыі. Маю на ўвазе Владимира Владимировича Путіна. Заўважылі, бо ён моль. Як моль па-беларуску? Чаму ён моль? Моль? Чаму ён прыціх? Чаму ён знік? Пасля нового, ну, ён перанёс нават это свае там звяртанне да нацый, ці як это іх называецца, так? За много-много гадоў. Першы раз. Пасля Нового года ён, ну, ні одного разу не начапіў эту сваю ваенную мілітары форму. І неяк яго стала ўвогуле менш. Чаму так адбываецца? Ну, бачыце, Пуцін увогуле, в адрозненне ад Лукашенка, не любіць адзяваць ваенную форму. Вось. Чаму яго стала менш, мне цяжка адказаць. Магчыма, тут некія асабістыя ёсць праблемы, у тым ліку са здароўем, хто яго ведае. Я б хутчэй па-другому паставіў пытанне, што цяпер Пуцін, цяпер расійскае кіраўніцтва як бы паўстала перад пытаннем, што рабіць далей. І шмат такія эксперты кажуць, што зважаючы на цяжкую сітуацыю в эканоміцы, Пуцін гатоў быў дзесьці вось яшчэ месяц-два назад да сур'ёзнага абмеркавання замірэння ва ўкраіне. Вось. Але ўсе планы пераблытала вайна на Блізкім Усходзе, якая дала Пуціну як бы новыя чыннікі, якія дапамагаюць, які выбыць сітуацыі. Найперш павышэнне цэнаў на нафту. Вось. І па-другое, гэта тое, што США зараз значна больш занятая праблемамі гэтай вайны, чым дапамозе ўкраіне, чым увогуле праблемы заключэння міру паміж Расіяй і Украінай. США не хочуць так моцна ціснуць, як раней. Вось, проста не да гэтага. І гэта падштурхнула Пуціна да таго, каб працягваць сваю лінію. Хоць ёсць пэўныя праблемы, і падзення рэйтынгу, і праблемы набіраць новых людзей у войска, і фінансавыя праблемы, і шмат якія. Вось гэта важна. Дарэчы кажучы, вось гэтыя эканамічныя праблемы моцна б'юць па эканоміцы Беларусі. Першыя месяцы Новага году фактычна у Беларусі эканамічны спад. Скарачэнне ВВП, скарачэнне прамысловасці. Это звязана з тым, што Расія становіцца больш беднай і менш закупае беларускай прадукцыі найперш. Вось. І ну, вот тут гэта моцна звязана. Вось. Вот это важна. Чаму там Пуцін менш з'яўляецца на публіцы? Ну, я не думаю, што гэта прынцыпова важна. Угу. І я ж не просто так запытаў пра Пуціна, таму што, ведаеце, мяне нейкі такі страх ува мне жыве, калі ён заціхае, ну, значит, нешта рыхтуе такое. І я адно накладываю... Як дзеці ў комнаце, ведаеш? Ну, калі ціха, то нешта будзе. І я, вось я памятаю пра Пуціна, які прыціх, і зараз давайте хоба і паглядзім на Лукашэнку, які наадварот. Не, з ім нешта адбываецца. Так, з 22-го года ў Беларусі было гэта існавала мірнае неба, прапагандысты пра яго, са слоў прапагандыстаў яно існавала. А тут раптоўна назваў СВО вайной і сказаў, што Беларусі ўжо вайна, ўжо зараз. Не толькі рыхтуйцеся, ўжо вайна. А гэта што? І з кім вайна? Каго ён баіцца? Ну, ведаеце, усе дыктатарскія рэжымы як бы зацыклены на працэсе мілітарызацыі. Усе дыктатарскія рэжымы увесь час як бы культывіруюць сілавыя структуры, бо гэта іх галоўная апора. Любыя дыктатарскія рэжымы функцыянуюць у мадэлі крэпасці в аблозе. Ворагі вакол, ворагі ўнутры, і таму трэба мабілізацыя дзяржаўных структур, мабілізацыя сілавікоў, мабілізацыя грамадства,
і гэта дае карт-бланш на падаўленне любых пратэсных працэсаў у краіне. Вось, таму тут нічога дзіўнага няма, тут як бы ўсё як звычайна, ну а пасля 2020 года, асабліва пасля 2022 года гэтыя працэсы паскорыліся, узмацніліся. Вось, і таму гэта некая ўжо стала руціна. Вось, а уласна кажучы, калі гаварыць пра войска, то в прынцыпе для чаго існуе войска? Для таго, каб рыхтавацца да вайны. Іншага сэнсу існавання войска няма. Таму я б тут не вельмі зважаў на гэта, на гэтую заяву, бо аб чым яшчэ гаварыць з вайскоўцамі. Вы павінны рыхтавацца да вайны. Ну, як бы логіка ў гэтым пэўная ёсць. Вось. Іншая справа, што некія такія дзеянні праз голову Міністэрства абароны, спроба паглядзець на рэальны стан рэчаў, які, аказваецца, не такі добры, як меркавалася ў справаздачах генералаў. Вось. Ну, так, зноў жа, тут войска нічым не адрозніваецца ад іншых элементаў інстытутаў беларускай дзяржавы. Не ў эканоміцы дрэнная сітуацыя. Вчора Лукашенко цэлую нараду правёў, каб вырашыць пытанне, што рабіць з біотэхналагічнай карпорацыяй, якую ён запускаў з вялізнай помпай і пра які казаў, не шкадаваў слоў, што няма аналагаў у Еўропе такой карпорацыі, што гэта нейкі космас. Ну, тут высвятляецца, што чарговы правал. І грошай просяць так, і ўжо не першы раз, і будучыні не бачна. І якая выснова? Ну, якая выснова? Стварыць камісію. Не, ну зразумела. Якую увайшоў сам прэм'ер-міністр. Цяпер прэм'ер-міністр будзе выратоўваць карпорацыю. Так што тут як бы і ў эканоміцы, і ў войску, ну, адны і тыя ж праблемы. Усё адно. Мы вас мы пачалі нашу размову з пытаннем пра стасункі Лукашенка і Трампа і Лукашенка і Масквы, то бок адначасова. Але я хацеў бы вось звярнуць увагу яшчэ на адзін бок гэтай гісторыі, гэта Іран. І калі тваіх сяброў, ну я не ведаю, як тут, ну Трамп ж не сябра ўсё ж такі, але такі патэнцыйны, ну, суразмоўца, так? І калі твой добры суразмоўца пачынае дубасіць твайго сябра, ну, як ты сябе будзеш... І ў гэтым плане я бачу, што вось даволі паслядоўны толькі адзін беларус. Адзін. І гэта не Лукашенко. Я папрошу наша рэжысёра паказаць нам фотачкі. Гэта Грыша Азаронак, гэта галоўны прапагандыст Беларусі зараз, які паляцеў у Іран. Гэта першы яго візіт за мяжу. Назваў не Трампа піндосамі, але ж усіх... Амерыканцаў піндосамі, які там лавілі піндоскіх лётчыкаў і так далей. Вось я, напрыклад, у мяне ламаецца мозг. З аднаго боку, да, Александр Григорьевич вучыць Трампа, як сябе паводзіць на Блізкім Усходзе. З іншага боку, яго галоўны прапагандыст ляціць на гэты Блізкі Ўсход і кажа, што там піндосы. Так, вось так можа Лукашенко кажа, вось па гэтаму. Ну, у вас нічого, все норм у вас, як вы? Ну, Азаронак моцна рызыкуе, дарэчы, сёння паехаўшы ў Іран. Але я б тут звярнуў увагу вось на што. Ну, сябра Іран, ведаеце, это такі сябра даволі адносны, як і Паўночная Карэя, там, ці М'янма. Якое там сяброўства? Хутчэй, скажам, ворагі ў іх аднолькавыя. Дасюль былі ва всякім разе. Але глядзіце, вось Лукашенко кожны год фактычна восенню едзе адпачываць на поўдзень. І куды ён едзе? Ён едзе не ў Іран. Ён у Эміраты спачатку ездзіў, а цяпер у Аман. Вось. І гледзячы па ўсім, там некая, ну, магчыма, летняя резиденция есть. Во всяком разе, когда человек едет тут постоянно, значит, там есть некая апірышча. Вось. Злыя языкі кажуць, што ён там грошы свае хавае сямейныя. Гэта не пацвердзіць, не абвергнуць немагчыма. Але тым не менш,
калі Іран сябра, то чаму ты ў Іран не едзеш і не там рэзідэнцыю будуеш, але не. Эміраты, Аман больш надзейнае месца, як думалі дасюль. Як дасюль думалі, а цяпер Іран як бы разбурае гэтую ідылію. І цяпер ўзнікае пытанне, куды ж ехаць Александру Григоровичу беднаму адпачываць. Паўночная ж Карэя ёсць яшчэ. Ну там не адпачнеш. Вось гэта мяне больш цікавіць, чым візіта Заронка. Вось. Таму сябры сябрамі, а як бы рэзідэнцыю лепш мець у краінах багатых, якія ні з кем не варагуюць, дзе можна зацішша, дзе можна ціха, так сказаць, вырашаць нейкія, у тым ліку і эканамічныя, фінансавыя праблемы. Ну і калі яшчэ краіне, дзе прыватнай уласнасці яна цэніцца больш, чым у Беларусі. І ў Беларусі, так? Маёмасць. Цяпер бачыце, калі Іран пачаў, так сказаць, абстрэльваць ракеты і гэтыя краіны, ну, значыць, у свеце ўжо няма ніці месца такога утульнага, куды можна схавацца. Добра, дзякую вам вялікі, Дзякуй, спадар Валер, за ваш час. Будзем чакаць наступным разам.